У 2008-м Бэтмен змагаўся супраць Джокера. У 2010-м Гаррі Поттер паўстаў супраць Волдеморта. Цяпер нас чакае найвялікшая бітва, якую бачыў свет. У онлайн-кінатэатрах Кінакіпа і Скрынка. Калі яшчэ раз прыедзеш у Мазыр, табе гамон! Забірай сваіх гомікаў і валіце назад у сваю вёску! Гомікі! Мазыр супраць Оршы. Сураны Дэнчык! Я табе казаў валіць з Мазыра! Як задралі ваши камары! Слухай сюды, лахапедзіна! Развяжам пытанне ў гонцы! Хто пераможа, той ніколі не вернецца ў Мазыр! Ніколі! Ну, малайцы, аварию усунули. А за струном что, моя былая? Гомик! Вось говно! Гляди, что могу! Гомельский облвыканкам просіць дапамогі. Вы ж чулі пра мазырскі інцыдэнт? Я знаходжуся на ферме под Мазыром. О, я бачу фільм, які пачынаецца гэтак жа. Гэта ж вампіры! У жніўні 25-го. Рыхтуйся до турборэжыму. Халера, што ты робіш? Вось так трэба. Наўпросту лыч, клятыя аршанцы. Час нітра. Новыя хлопцы нітра. Трэ бургеры по фасту, плиз. Толькі без мяса, свэг лайф. Чаго? Вынь ты хер з роту. Спірталей на Украіны.